Наклад яго кніг складаў 25 мільёнаў экземпляраў. Ён просто мафіозны босс беларускай літаратуры. Аўтар падкастаў «Палуй Стас». Такі ідэальны, што просто зводзіць сківіцы. Гармэблегандаль. Класны выпуск, по-моему. Спіс на лета. Падкаст пра беларускую класіку, якую табе нарэшце захочацца прачытаць. Прывітанне, даражэнькія, з вами Марына Казлоўская, выкладчыца літаратуры. І Дар'я Белькевіч, паэтка і арт-менеджерка. І сёння наш выпуск прысвечаны Івану Шамякіну. Марына, хочу табе нагадаць, што ў нашым інстаграме я назвала «Сэрца на далоні» Івана Шамякіна самай пераацэненай кнігай беларускай літаратуры. Як ты магла? Як ты магла, дарэчы? Ну, я зараз яе перачытала, нейкія свае прабелы запоўніла з школьных часоў і зразумела, што я не памылілася і не мяняю свайго меркавання. Мне падаецца, што гэта рэальна звыш пераацэненая кніга. І ведаеш чаму? Тебе ёсць нейкія, можа быць, меркаванні? Ну, я не люблю Шамякіна. Я прызнаюся нашым слухачам адразу. Та-да-та-там. Ёсць тэксты беларускай літаратуры, якія я не люблю, і аўтары таксама. Але тым не менш, мы сёння пра яго кажам, таму што ён у школьнай праграме, і яго кнігі экранізавалі многа разоў, ставілі на сцэне яго п'есы. Ну, то бок, гэта заўважная фігура ў беларускай літаратуры, і гэта класік. І яшчэ ён народны пісьменнік Беларусі. Ну, ён любімы пісьменнік. Я, робячы рознага роду апытанні ў сваёй педагагічнай кар'еры, кшталту таго, дарагія дзеці, давайце ўзгадаем, якія беларускія кніжкі ў вас ёсць дома. Тады яшчэ можна было расказваць, якія ёсць дома беларускія кніжкі. І звычайна людзі казалі пра тое, што так, Шамякін, што мая бабуля там проста в экстазе, калі яна чытае Шамякіна і ажыўляецца, думаючы пра беларускую літаратуру, менавіта калі згадваецца гэта імя. І ён безумоўны класік. Пытанне для нас сёння акрэсліць, што гэта за кшталт літаратуры, якую ён у беларускім кантэксце прэзентуе. Як ты думаеш, чым заключаўся поспех літаратурны Шамякіна? Мне здаецца, што трэба глядзець глыбей, і праблема заключаецца ў тым, То бок поспех — это праблема. наколькі літаратура мабільна рэагавала на выклікі часу. Мы з табой ужо неаднойчы пра гэта разважалі, пра тое, што чытач хоча бачыць у літаратуры тое, што яму не паказваюць. З аднаго боку, да, ёсць такое жаданне воерызму, падгледзець там, што там у гэтых вышэйшых светах адбываецца. І Шамякін нам паказвае ў «Сэрцы на далоні» вось гэтае жыццё савецкай эліты, да, недаступнае простаму смяротнаму. З іншага боку, людзі заўжды хочуць бачыць у мастацтве сябе, атаясамліваць сябе з героямі, суперажываць героям і гэтак далей. І мне здаецца, што ў беларускай літаратуры досыць працяглы час існаваў вось гэты разрыў паміж тым, што рабілі аўтары, і вось гэтым жаданнем чытача бачыць актуальнае жыццё навокал. У сэнсе, актуальнае жыццё сваё ў літаратуры. Шамякін у гэтым плане абсалютна геніяльны аўтар, які найхутчэй, у яго была класная чуйка на час і на праблемы часу, кан'юнктурная дастаткова, але тым не менш, і ён вельмі класна на гэта рэагаваў. Проста калі паглядзець на тое, як эвалюцыянавала ягоная творчасць, напэўна, няма тэм, якія ён не закранаў. Вайна, окей, вось вам гандлярка паэты, тое ж «Сэрца на далоні», там пачалася адліга, пераасэнсавання мінулага, вот вам «Сэрца на далоні». Здарыўся Чарнобыль, я вам там напішу «Злую зорку». Пачалася хваля перагляду нейкіх савецкага мінулага і там рэпрэсій, вот з'яўляюцца ахвяры. Трэба напісаць пра гісторыю, з'яўляецца вялікая княгіня, і ён пасля прызнаваўся, што для яго гэта была невядомая і вельмі некамфортная тэма. Ліхія 90-е, і вот вам сатанінскі тур. То бок ён быў аўтарам, які вельмі хутка рэагаваў на гэтыя выклікі часу, і мне здаецца, што ў гэтым шмат у чым сакрэт ягонай папулярнасці. Бо пакуль все астатнія шалохаліся, там думалі, а што скажа з гэтай нагоды партыя? Ці можна пра гэта пісаць? Ужо Шамякін ужо выпускаў раман. І ўсё было ў парадку. Дарэчы, пра выпускаць раман, наколькі я ведаю з публіцыстычных артыкулаў,
Пра Шамякіна агульны наклад яго кніг складаў 25 мільёнаў экземпляраў. Ну, ён проста мафіозны босс беларускай літаратуры. Мне здаецца, што яго класна чыталі ў Савецкім Саюзе, бо ягоныя тэксты абсалютна да Беларусі не прывязаныя. І «Сэрца на далоні» тое самае, яно будзе зразумелае і калмыку, і таджыку, і каму заўгодна. І як бы не трэба было гэта асабліва каментаваць, не трэба гэта было нейкім чынам адаптаваць. Вот паспрабуйце Караткевіча выдаць за мяжой і патлумачыць, пра што там вядзецца. Шамякіна ў Савецкім Саюзе было лёгка выдаваць, ён зразумела абсалютна. Вось ведаеш, пра кан'юнктуру я таксама гэта адчула, што чалавек вельмі гібка, хутка рэагуе на падзеі. Прытым, калі, напрыклад, узяць культ Сталіна, да, і скасаванне гэтага культа, у яго ў «Сэрцы на далоні» ёсць персанаж Гукан, і ён быццам бы быў за культ Сталіна, культ правадыра, а пасля, калі вот скасавалі гэты культ, у яго быццам бы ёсць сумневы, і мне падаецца, што ў гэты момант Шамякін звяртаецца да нейкай аўдыторыі, якая можа прачытаць ягоны раман, у каго таксама ёсць сумневы. І то бок ён быццам бы і за, і супраць ёсць сумневы, і ён вот заўжды неяк балансуе паміж нейкімі характарамі, і хоча дагадзіць і адным, і іншым, і трэцім, і дзясятым, вось проста дагадзіць усім сваім чытачам, як бы ён гэтага хацеў. Мне здаецца, што ягоныя тэксты маюць, апрача ўсяго іншага, такое важнае гісторыка-літаратурнае значэнне, бо па іх можна вывучаць феномен сацыялізму. І як гэты феномен адаптаваўся да патрэб масавага чытача, калі у нас гэты масавы чытач быў, бо гэта вельмі цікавая штука. Як ідэалогія, як вось гэты метад, які ўжо 30 гадоў існуе ў літаратуры, вось ён ужо усталяваны, усе каноны вядомыя, як ён у Шамякіна прарастае і як Шамякін гэта выкарыстоўвае. Бо ён, безумоўна, і сам у гэтым прызнаваўся, ён выконвае галоўную задачу літаратуры ў сваіх тэкстах, задачу, як яе фармулявалі ідэолагі сацыялізма і партыйныя ідэолагі, ён выхоўвае новага чалавека. Яго літаратура фарміруе новага чалавека, і мне здаецца, што сёння было б файна пагутарыць, наколькі гэты чалавек жывы і наколькі, в прынцыпе, можна гэтага чалавека паверыць. Калі я дачытала твор, вось у мяне ў галаве адразу ўзнікла такое азначэнне і фармулёўка ідэалагічна вывераная літаратура. Вось мне падаецца, што яна прыкладна такая, і пры гэтым, калі мы кажам пра прывязку да часу, да кан'юнктуры, перачытваючы гэта ў 2024 годзе, я адчуваю, як састарэў гэты тэкст. То бок, чытаючы там пра нейкія часы, напрыклад, пра якія пісаў Караткевіч, ці пра часы вайны, пра якія пісаў Быкаў, я чытаю, і ў мяне няма адчування, што гэты тэкст там маральна састарэў, ці неяк яшчэ састарэў, хаця, часы ж ужо прыйшлі. Але вось Шамякіна, чытаючы пра ўсе гэтыя з'езды, парты, абкомы, савкомы, думаю, божа, інтрыгі вось гэта. І мне яно, абсалютна здаецца старым, і тым, што ўжо павінна было рассыпацца ў труху, і каб гэтага не праходзілі ў школах, хіба што толькі ў спісе на лета. Можа быць, трэба трошкі больш уважліва падысці да спадчыны Шамякіна і выбраць іншы тэкст для школьнай праграмы. Некалі у школьнай праграме была аповесць «Гандлярка і паэт», прысвечаная вайне, і гэта куды больш моцны і па-мастацку пераканаўчы тэкст, чымся «Сэрца на далоні». Пагаджуся з табой, што сённяшняму школьніку трэба многа гугліць, калі, ў прынцыпе, у яго ўзнікне такое жаданне, пагугліць, чытаючы беларускую літаратуру. Пра што там? Што гэта за час? Што гэта за пастанова? Што ўвогуле ў гэтым тэксце адбываецца? Скажы, калі ласка, табе штосьці спадабалася ў гэтым тэксце? Ён вельмі цікава пабудаваны як тэкст масавай літаратуры. І часам, чытаючы Шамякіна, ловіш себе на думцы, што не можаш спыніцца, і это такое guilty pleasure, конечно. Ён вельмі па-серыяльнаму будуе свае тэксты, і ён, безумоўна, чалавек, які умее будаваць сюжэт.
і ўмее чытача гэтым сюжэтам трымаць, і ты так думаеш, пайду-ка я спаць, а пасля, божа, а што там са Славікам, чаму ён усеў у гэтую машыну? Ён жа ў гэтым плане вельмі кінематаграфічны, ён жа аматар гэтых кінематаграфічных сцэн. Новы год, дарога замеценая, Славік з разбітым сэрцам, які ў Масквічы едзе забівацца, да, Да, на яшчэ цэлым масквічы. забітага сэрца. Ну і гэта досыць забаўна, я б сказала так. Да, і гэта пагоня міліцэйская, там з мігалкамі, з нейкімі матацыкламі. Я таксама заўважыла кінематаграфічнасць, і не дзіва, што па творах Шамякіна здымалі шмат кіно і нават серыял. І ўвогуле, чытаючы твор, я думала пра Санту-Барбару і всякія розныя серыялы, якія там выходзілі ў 2000-е. Ну, вот была такая асацыяцыя, што гэта вот дзесьці з той оперы. Мне спадабалася ў творы, на дзіва, нават для самой сябе, апісанні, вось, напрыклад, як яны адпачывалі на дачы. Гэта неяк так з душой все зроблена, што я нават сама подумала, так, а чаму у мяне да гэтых пор няма дачы? Я хочу на дачу, я хочу, типу, позбирать грибы, хаця я, не супер фанат такого адпачынку, типу, там рыба, грибы, лес, я не знаю, больш там паморачку, што-нибудь такое. Але гэта так было шчыра, натуральна, смачна ўсё апісана, як яны елі гэтую юшку, што подумала, так, трэба штосьці мне прыдумаць з гэтым. Яно нават смешна так пачынаецца, да? Вот цікава, як Шамякін апісвае свайго галоўнага героя, доктара Яраша, вось ён прататып савецкага чалавека, да? Вось на каго трэба арыентавацца, вось ён ідэал, вялізны, і калі мы паглядзім, як яго апісваюць увесь час, гледзячы на доктара Яраша, людзі думаюць, волат, просто волат. І гэты волат стаіць на даху дачы, і гэты дах пад яго вагой ходзіць, і ён свішча, бо там яны запусцілі гэтых голубоў, і это просто какой-то любовы голубі, ты глядзіш. І там гэтыя жанчынкі, якія на яго глядзяць у захапленні, ён вот такі ідэальны, што просто зводзіць сківіцы ад гэтай ідэальнасці. І цікава просто, як ён пляце гэты ідэальны вобраз героя. І падпольшчык, і у былым пажарнік, і герой, доктар, які просто любіць гэтую сваю больніцу, якога ўсе баяцца. І гэтая жанчына, якія вакол яго, і Маша, залатая медсястра закахана, і гэтая Тамара Гаецкая, якая плануе яго ўвесь час спакусіць сваімі вабнотамі. І пры гэтым абсалютны маналіт. Просто ідэальны. І як бы мы ва ўсім гэтым можам назіраць, як літаратура спрабуе запраграмаваць вось гэтага чытача і задаць гэты ідэалы. Але пры гэтым гэты герой, які абсалютна не рухаецца ўнутры, да? Ён не эвалюцыянуе. Вот ён зададзенасць у гэтым тэксце. Ён такі шаблон, які абсалютна не змяняецца цягам развіцця дзеяння, это на минуточку 500 сторонак. І як бы хацелася б, каб гэты герой куды-небудзь рухаўся. Вось мне падалося пра Яраша, што ён быццам бы з кардону нейкага, вот нейкая такая кардонная Кен, постаць. Якраз я хацела сказаць Райан Гослінг. Кардонны Райан Гослінг, які і сыграў гэтага Кена. Герой, з недахопаў якога мы можам назваць толькі тое, што ў яго раўнівая жонка. Реально. Я разумею, чаму, напрыклад, жанчыны хацелі пачытаць гэты раман, перачытвалі, пасля глядзелі кіно, пасля куплялі наступныя кніжкі, таму што, напэўна, калі малююць такога ідэальнага персанажа, і калі пра гэта чытаеш, думаецца, што, дзесьці, можа быць, ёсць прататып. Можа быць, і мяне некае такое каханне напаткае. Я, конечно, разумею, што не ўсе так думалі, але... Едзеш ты ў транспарце, а вакол высілі дзятлікі адны, а хочацца да доктара Яраша. Вось нешта такое. І, зараз ты разумееш, што гэта нереальна, немагчыма быць ідэальным такім. Такіх людзей не існуе. Там ён настолькі пазітыўны, станоўчы персанаж, што мне аж праціўна было ў нейкія моманты. І калі ён там мацікаўся, я такая, хоць нешта, ты мацікнуўся. Тут яшчэ варта агучыць і задумацца пра тое, як Шамякін у гэты тэкст уводзіць кантэкст часу.
Бо з аднаго боку гэта такі класічны тэкст масавай літаратуры, там шмат розных любоўных перыпетый, ты губляешся ў гэтых любоўных трохкутніках. А Маша, а Славік, а Тарас, а Ніна, якая там працуе на кране на заводзе. Господі Божа. З іншага боку, гэта тэкст, які мог нарадзіцца толькі ў эпоху адлігі, пасля 20-го з'езду партыі, калі ўзнікла неабходнасць пераасэнсавання і перагляду гісторыі, вяртання да гісторыі, што праўда не 30-х, а часоў Вялікай Айчыннай, гісторыі падполля, але як ён гэтую тэму ўводзіць у тэкст. Бо праўдашукальнікам у гэтым тэксце з'яўляецца такі Санчо Панса Кірыл Шыковіч, абсалютная супрацьлегласць Ярашу, абсалютна неідэальны, дзіўны, смешны герой, які можа на рыбалцы заснуць і зваліцца ў раку, які на аперацыі траціць прытомнасць, таму што бачыць сэрца на далоні. І як бы ёсць перастраховачка, вот нейкія такія, няўклюда. Гэтыя важныя тэмы уздымае, і калі спатрэбіцца, то можна сказаць, што як бы паглядзіце, што за герой. Ці можам мы сур'ёзна ставіцца да таго, што ён робіць. І гэта таксама цікавая, мне здаецца, тэма. Перастраховачка такая, да, атрымліваецца? Ты, сябе страхуеш у гэтай сітуацыі. Увогуле, мне падаецца, для савецкага чалавека і савецкага пісьменніка Шамякін вынайшаў на той момант, на той час ідэальную формулу рамана, якую засунуў партыю, камунізм, падполле, стасункі бацькоў дзяцей, новага і старога, урачэй, там, медыцыну, то таксама... Вінегрэт. Да, і вот ён зрабіў гэты вінегрэт, але ўсё быццам бы так пабудавана, так сканструявана менавіта для савецкага чалавека, для яго выхавання, каб паказаць збольшага, як усё павінна быць, як яно быццам бы і ёсць. Хай там з нейкімі маленькімі хібамі ці нейкімі здарэннямі, але тут таксама каго выкрывае здарэнне з тым, што сын багатага паважанага журналіста разбіваецца на машыне татавай, як гэта ўспрымаецца звычайным савецкім чалавекам на заводзе. Мне здаецца, што тут як бы ёсць такая цікавая раскладка. Калі у Шамякіна пыталіся, у чым сакрэт ягонай папулярнасці, ён адказваў наўпрост, што сакрэт яго папулярнасці ў тым, што ён працуе пад чытача. Ён адказвае на запыт чытачоў. І з аднаго боку, у гэтым тэксце ён нам паказвае жыццё эліты. І мы бачым тое, што недасяжна іншым. Вось гэтыя дачы доктара Яраша, які на сваю загарадную дачу едзе на таксоўцы. Вот это вот все багатае жыццё, недаступнае простаму смяротнаму. З іншага боку, мы бачым у гэтым тэксце і цікавыя адзнакі часу. Што мяне найбольш цікавіць, калі я чытаю Шамякіна, гэта тое, як ён гэты час паказвае. Бо з аднаго боку ёсць гэтае лецішча, на даху якога там свішча Яраш, з іншага боку мы ведаем, што гэтае лецішча ў яго на выхадзе забіраюць, бо так вырашыла ўлада. Ёсць мегапапулярны журналіст, але яго могуць выклікаць на дыванок і прылюдна пароць за тое, што ў яго не так себе паводзіць сын, і няма вось гэтага адчування прыватнасці твайго жыцця, бо ёсць дзяржава, якая паўсюль, якая як спрут распаўзлася і кантралюе, ходзіш ты ў рэстаран альбо не, бо савецкія людзі на таксі в булачную не ездзяць. І тут просто гэты тэкст трэба ў звязку з кінематографам савецкім разглядаць, мне здаецца. Мяне рэальна шакаваў момант, калі вось на заводзе там збіраюцца нейкія сходы, каб абмеркаваць паводзіны, хто з кім сустракаецца, хто каго там пакрыўдзіў. Вось калі там Славік пачаў з гэтай Нінай Кранушчыцай з завода сустракацца, і яны там збіраліся брыгадай, каб неяк абмеркаваць, што ж рабіць. Славік пакрыўдзіў Ніну, а ці ён яе пакрыўдзіў проста, ці ён там займаўся сексам і кінуў, і не жаніўся, як жа ён яе пакрыўдзіў. І, вот это реально про то, што ты кажаш, адсутнасць прыватнага жыцця, што дзяржава вмешвалася нават у такія рэчы. І ты павінен быць
адказным за ўсё сваё прыватнае жыццё. Ну, у цябе няма прыватнага жыцця. Да. Толькі яго няма не таму, што ты жывеш у вёсцы на востраве і яшчэ не паспеў дайсці да грушкі, каб сустрэцца з Ганнай, пра ўсе пра гэта гавораць, а таму, што вялікі брат за табой назірае і вялікі брат цябе кантралюе. Але пры гэтым тут цікава нават як выглядае вобраз вялікага брата, бо адкрыццё гістарычнай праўды і справядлівасці адбываецца пры дапамозе супрацоўніка КДБ, які там дапамагае Шуковічу вывесці гэтую праўду, да, на паверхню, і неяк губляюцца адзнакі іншага часу. Бо ёсць там вельмі кранальны вобраз Зосі Савіч, пра лёс якой гаворыцца намёкамі. Калі яшчэ можна напісаць, канешне, што яна была ў нямецкім канцэнтрацыйным лагеры, а пасля яна некуды знікае і выходзіць адтуль з гэтым разбітым сэрцам. І наўпрост пра гэта казаць нельга, што яна там па даносе Гукана патрапіла ў савецкі лагер. І, уласна, гэта таксама гэты тэкст характарызуе, бо як бы аўтару хочацца большага, але ён увесь час сябе страхуе рознымі намёкамі і недагаворанасцямі. Я ўвогуле, калі прачытала раман і перачытвала біяграфію, нейкія артыкулы менавіта пра цікавыя факты пра Шамякіна, у мяне неяк склаўся пазл, што ён у сэрцы на далоні часта выпісвае нейкія свае сітуацыі, нейкія свае, можа быць, вярэды, якія яго турбуюць так ці інакш, таму што ён паказвае жонку Ярыша, Галіну Адамаўну, жудасна раўнівай. Таксама там па ўспамінах яго жонка была раўнівая жанчына. Наколькі ўвогуле можна быць раўнівай у Савецкім Саюзе. Там пасля, што паказвае сям'ю Шуковіча, там з машынай, з дзецьмі, якія як сыр у масле катаюцца. У прынцыпе, у яго былі такія ж дзеці. Ну, ёсць. Што ў іх все было. Таму што Шамякін займаў вельмі крутыя пасады, высокія пасады для таго часу. Што ён выпісвае пра КДБ, што герой Шуковіча прыходзіць у КДБ, знаёміцца з матэрыяламі, і сам Шамякін хадзіў у КДБ, напэўна, не адзін раз, і ён як бы ў кнізе быццам бы сам сябе апраўдвае. Такое адчуванне у мяне склалася. Ну, тут хорошее пытанне, просто наколькі чалавек пры такіх пасадах можа дазволіць сабе ісці насуперак канону і насуперак усталяваным законам. Бо тут альбо пасада, альбо праўда жыцця, і як бы Шамякін ідзе за гэтымі пасадамі. У яго не атрымаўся гэты фінт, які атрымаўся ў танка. Са свабодай праз верлібр. Тут ты гуляеш па зададзеных законах, дзе дабро перамагае зло, дзе ёсць вось гэтыя рэпертуарныя характары, да? Допустим, вот ёсць увасабленне гэтага зла Гукан, і гэта таксама вельмі цікавы вобраз. Вобраз чалавека, які прайшоў праз 37 год, бо ўсё, чым ён кіруецца, тая подласць, якую ён робіць, яна матываваная страхам, бо ты разумееш, што ты нікому нічога не дакажаш, і ты мусіш пабегчы і напісаць данос першым, пакуль не данеслі на цябе. І ён проста такі выкапень 30-х. І ў гэтым тэксце ён увасабляе такога сталінскага персанажа, якога вот ён сапсаваў, зламаў чалавеку жыццё. Як яго караюць у гэтым рамане? Як пакаранае зло? Для мяне зло пакаранае тым, што Гукан разумее, што ён адстаў ад свайго часу, што ён нікому не патрэбны ці мала патрэбны. Зло выходзіць на пенсію, да? Так. Зло адпускаюць на пенсію, але пры гэтым яму не псуюць рэпутацыю, пра яго ніхто нічога не ведае, ён застаецца героем, якім ён быў, бо ён сам напісаў пра тое, што ён герой. Да? Ён выжыў і пакінуў за сабой гэтае месца арганізатара падполля, героя вайны, легендарнага мэра горада, там безіменнага і гэтак далей. Але па сутнасці пакарання зла не адбываецца. Ён проста застаецца сам-насам з сабой. Але пры гэтым ёсць у гэтым тэксце і вобраз такога мудрага кіраўніка,
Тарасава, які дазваляе там всю гэтую гісторыю вырашыць, які там назірае за гуканам, які дапамагае і гэтак далей. Гэта ў такім рэпертуары характараў сацыялістычных тэкстаў, гэта быў такі мудры ленінец. Як бы можна крытыкаваць асобнага персанажа, але нельга крытыкаваць сістэму. Гэта вельмі такі шамякінскі ў гэтым плане падыход. І падыход дзейсны, калі ты хочаш быць народным пісьменнікам. Мне яшчэ, дарэчы, спадабалася ў рамане пра тое, што ён разважае пра сувязь і пераемнасць пакаленняў якраз такі на прыкладзе апарата савецкага партыйнага, але гэта можна перанесці на ўсё іншае, пра тое, што трэба ў час сыходзіць, трэба разумець, што людзі, якія там нарадзіліся пазней, яны растуць, яны разумеюць, яны могуць больш ведаць, чым ты. І мне здаецца, вось у канцы ў персанажа Гукана, у яго нейкае такое, можа быць, крыўдлівае, але асэнсаванне таго, што непазбежная это пераемнасць пакаленняў, змена пакаленняў, яна надыходзіць. І магчыма, дзесьці ў глыбіні душы ён думае пра тое, што вось маладзейшыя могуць быць лепшыя, чым ён гаспадар горада, як ён сябе называе. Ну, тут цікава увогуле і гісторыя пра маладое пакаленне. Бо ты казала пра канфлікт бацькоў і дзяцей, і у прынцыпе у кантэксце такой гістарычнай тэмы трэба праектаваць будучыню. І тут такая вельмі цікавая апазіцыя ўзнікае ў гэтым тэксце, бо з аднаго боку прадстаўніком маладога пакалення выступае Тарас, ён з Яраша спісаны, ён гэты лідар на заводзе, які аб'ядноўвае вакол сваю брыгаду, ну просто жах-жахлівы. Адзіны, мне здаецца, жывы персанаж у гэтым тэксце, персанаж негатыўны, гэта Славік Шыковіч, абсалютна жывы, абсалютна неправільны. Гэта ён п'янствуе па рэстаранах, гэта ён пагражае англічанам, гэта ён трапляе на суткі там месце вуліцы, гэта ён здатны закахацца так, што можа выклікаць свайго суперніка на дуэль, страляцца, гэта ён там, да, у гэтым масквічы едзе незразумела куды. У яго, прынамсі, ёсць дазвол на пачуцці ў гэтага героя. І ён гаворыць пра тое, што ён такі раззлаваны малады чалавек, ён такі бітнік савецкай літаратуры, альбо зацюканы апостал. Вот Шамякін усё жыццё вельмі сябраваў з Макаёнкам, мне здаецца, што малы з зацюканага апостала гэта Славік Шыковіч, яны вельмі падобныя гэтыя персанажы. Гэта ён увасабляе вось гэты нерв часу, калі людзі, якія рабілі вот гэта ўсё сваімі рукамі, чытаюць табе маралы, а табе хочацца ад этой мерцвячыны проста зляцець у космас, каб тебе пакінулі ў спакою, каб табе далі права на прыватнасць, на выяўленне пачуццяў, на тое, каб быць маладым, каб выпрабоўваць жыццё, каб быць няправільным і гэтак далей. Тое, чаго ў гэтым тэксце няма. Бо правільныя савецкія дзеці, як Наташа, чытаюць кніжкі, а не бухаюць па падваротнях. Я яшчэ хацела абмеркаваць тэму патрыархата у гэтым творы. Мне здаецца, яна вельмі, для мяне, прынамсі, яна вылазіла ўвесь час на прыкладзе сям'і Яраша, калі Яраш доктар, окей, хірург, гэта прям складана вельмі, але жонка Галіна Адамаўна таксама доктар, стаматолог. Жанчын у гэтым тэксце шмат, але яны не суб'ектныя. Яны ўсе хорошыя гаспадыні, цудоўныя гаспадыні. Што Маша прыйшла на кухню, там ўсё адразу зашкварчала, засіяла, яна там усім раздае заданні, наведае ўсё рабіць, дзе што ляжыць на чужой кухні. Ребята, камон. Притым, што яна маладая вельмі. Яна там дзесьці працавала у палкоўніка, нейкай там памочніцай, кухаркай. Там, што Галіна Адамаўна кожны раз, там Яраш думае, вось, яна цудоўная гаспадыня, яна цудоўная маці. Але, гэта для мяне такія жорсткія праявы патрыархату. Персанажы жаночыя, яны нейкія адчуваюцца для мяне менш важнымі ў гэтым тэксце і нейкімі менш выразнымі, менш у іх значнасці. Яны пастаўшчыкі сэрца для далоні хірурга. Вот это трапна ты сказала, Марына. І хіба што неяк Зося вылучаецца са сваім цяжкім лёсам, са сваёй вытрымкай і нейкім гераічным жыццём. Выкіннасцю, хутчэй гераічнай выкінутасцю з гэтага жыцця.
бо ёй там трошки больш за 30, а для яе жыццё скончылася. Яна ўвогуле не думае пра будучыню. Гэтай будучыні ў яе няма. А ў фінале яна ад гэтай будучыні адмаўляецца, да? Бо мы толькі ведаем, што дзе ж Зося, куды яна паехала. Гэта вельмі цікавая канцоўка, якую я не памятала са школы. А памятала ўвогуле Шамякіна са школы? Так, ну, памятала, што там гісторыя пра нейкага суперкрутого доктара, хірурга, ён там рабіў аперацыю, там, карацей, нейкія агульныя моманты Шамякіна я памятала, але падрабязнасці і чым скончылася, не. То бок чытала, так, 50-50, штосьці пазнавала з тэкста, штосьці не. Ну, гэта таксама фенаменальная штука, я прызнаюся ў гэтым, я Шамякіна чытала не раз. І, можа быць, не таму, што я ў захапленні ад гэтага тэксту, а таму, што праз год я не магла ўзгадаць, пра што ён. І гэта таксама феномен масавай літаратуры. Бо ты праглынаеш гэты тэкст, ён цябе трымае, пакуль ты ў ім знаходзішся. Але паколькі табе няма там у чым зачапіцца асабліва, бо ён пабудаваны на стэрэатыпах. Ты з яго выходзіш, і ты не можаш узгадаць пасля пра што там вялося ў гэтым тэксце. Ці зачапіў ён цябе, чым ён цябе зачапіў і гэтак далей. Мне якраз было, калі я дачытала, я чытала ў даволі такі сціснуты тэрмін, і мне рэальна захацелася размаўляць гэтымі штампамі. Там партыйнае заданне, там савецкі чалавек, там штосьці вот реально ў галаве куча гэтых штампаў з тэксту, і іх хочацца ўжываць у сваіх там прамовах і размовах. Ну, гэта адзнака таленту, так ці інакш. Калі да цябе гэта чапляецца і прыліпае. Але сам Шамякін, яго асоба, як ты да яго ставішся, як да чалавека? Я з ім, як з чалавекам не была знаёмая, я не магу яго як чалавека ацэньваць. Тое, што даступна ягоныя тэксты. Што мяне ў ім уражвала, гэта яго сямейная гісторыя і гісторыя такой вернасці і кахання, якая адлюстраваная ў літаратуры. Бо ён становіцца пісьменнікам, бо яму страшна хацелася зачапіць увагу дзяўчынкі Машы, якая была маладзейшая за яго, меншая, ён там ствараў дзённік героя-любоўніка, каб яе зацікавіць, што ён такі цікавы, запатрабаваны і гэтак далей. І яго, па сутнасці, такі поспех у літаратуры пачынаецца з трывожнага шчасця і з яго персанальнай гісторыі, яго закаханасці, яго лёсу. І гэта гісторыя больш як на палову стагоддзя, якая заканчваецца тэкстам «Слаўся Марыя», прысвечаным ужо на той момант памерлай жонцы. І мне здаецца, што гэта вельмі такая высокая і пафасная нота, бо «Слаўся Марія» — гэта «Аве Марія». І так пранесці свае пачуцці праз жыццё і дазволіць іншым, чаго, дапусцім, не было ў Быкава, да? Ён пра сваё прыватнае ніколі ў літаратуры не казаў. Нават у сваіх успамінах ён там жонку згадвае 2 разы. То Шамякін абсалютна іншы ў гэтым плане. І вот гэта можа быць недахоп увагі да жанчыны, які ёсць у «Сэрцы на далоні», ён кампенсаваны вось гэтым такім захапленнем і вернасцю, якую мы можам пабачыць у ягоных тэкстах іншых. Гэта, канешне, вялікі плюс яму Карму. Ён, дарэчы, нарадзіўся ў вёсцы пад назвай Карма ў Гомельскай вобласці. Але, ў прынцыпе, як літаратуразнаўцы ацэньваюць яго постаць як вельмі неадназначную. У тым плане, што ён адначасова быў супраць русіфікацыі і адкрыта крытыкаваў Мышэрава, з іншага боку ён адкрыта выказваўся пра тое, што яму не падабаецца герб пагоня. І ён не хацеў бы яго вяртаць, і яму норм каласы, вот эти сярпы. В прынцыпе, калі казаць пра яго ў 90-е, то гэта чалавек, якому 90-е не зайшлі. Бо гэта чалавек, які страціў веру у тыя ідэалы, якім ён служыў у літаратуры. Бо пачаўся гэты хаос, і гэта вельмі добра відаць у ягоным сатанінскім туры. Гэта страшны тэкст. Ёсць людзі, якія смешна называюць гэты тэкст першым постмадэрновым тэкстам у беларускай літаратуры, то встався это, ребята. Але, тым не менш, гэта вельмі змрочны тэкст. Для Шамякіна вельмі неуласцівы, бо Шамякін гэта такія домікі з пернікаў, да? Вот это чытаеш всё, і яно прыгожае, і добра яно заканчваецца, гэтае «Сэрца на далоні», нічога фатальнага не адбываецца. І гэта ўвогуле такі не то, што ідэальны свет, але вельмі камфортны для аўтара.
А ў 90-е пачаўся вельмі некамфортны да аўтара час, у які ён не ўпісаўся, бо былі парушаныя ўсе межы і ўсе сістэмы. А мне здаецца, што ён вельмі сістэмны чалавек і ў творчасці, і ў жыцці. І, безумоўна, гэты час, які выклікаў яго агіду. І прыняць пагоню тут было б цяжкавата. Мне пасля сэрца на далоні і увогуле пасля такога беглага агляду біяграфіі захацелася менш пачытаць творы, а больш пачытаць яго ўспаміны, мемуары, каб проста крыху больш зразумець яго асобу, яго рашэнні, як у ім спалучалася, вось, здаецца, неспалучальнае. То бок ён мог тапіць за тое, каб у нацыянальных тэатрах ставілася больш сучасных п'ес па-беларуску, сучасных беларускіх драматургаў, пры гэтым ён быў за эканамічны саюз з Расіяй. І думаеш, галава ўзрываецца ад гэтага. Ці проста нейкія ў яго былі абставіны, што ён так разважаў. Мне здаецца, што ён проста узор, прыклад таго, што Оруэл называў двухдумствам. Калі ты можаш несці ў галаве дзве супярэчлівыя думкі адначасова, таму што ты прадукт таталітарнага выхавання. Майстра лавіравання, майстра прайсці між кропелек. Такое майстэрства, мне здаецца, вельмі запатрабаванае на сёння.